Милиция 102 Москина, слушаю вас. Здравствуйте. Где вы находитесь? Примерный район? Рэагаванне на падобныя тэлефонныя званкі ў дзяжурную частку падраздзялення ўнутраных спраў ідзе без замаруджванняў. Пасля прыёму інфармацыі адразу даецца арыенцір патрульным экіпажам, якія прыступаюць да пошукавых мерапрыемстваў. Але толькі сіламі праваахоўнікаў не заўсёды ўдаецца хутка прыйсці на дапамогу. Для большай аператыўнасці ў падобных сітуацыях у Брэсце зусім нядаўна быў створаны атрад хуткага рэагавання пры абласной арганізацыі Чырвонага крыжа. Наш отряд молодой, и по поиску мы практически не работали. Сегодня такое учение наше, можно сказать, первое. Совместно с представителями государственных органов мы хотим попробовать на базе именно нашего отряда попробовать это оказание помощи при потере человека в лесу. Акрамя валанцёраў Чырвонага крыжа да ўдзелу ў пошукавых мерапрыемстваў добраахвотна далучаюцца і члены джип-клуба 4×4. Алгарытм дзеянняў наступны. Пасля сігналу ў міліцыю інфармацыя паступае і ў арганізацыю Чырвонага крыжа. Збіраецца сумесны аператыўны штаб для месца магчымага знікнення чалавека. Выпрацоўваецца маршрут, алгарытм дзеянняў і пачынаюцца пошукі. Сегодня мы проводим тренинг в рамках общего соглашения между Министерством внутренних дел и Белорусским обществом Красного Креста. Сегодня мы отрабатываем именно на местности совместные поисковые мероприятия, в том числе и оказание медицинской помощи человеку, который не ориентируется на местность и плохо себя чувствует. Если эта местность густонаселенная, то есть есть и болотистая местность, и речка недалеко, привлекаются сотрудники МЧС, водолазы, лесники, добровольцы, охотники. Усе валанцёры-пошукавікі гэтага атрада прайшлі спецыяльную падрыхтоўку і ведаюць, як шукаць і аказаць першую медыцынскую дапамогу, калі прапаўшы чалавек будзе знойдзены. На гэты раз гэта быў юны аматар ціхага палявання. Па легендзе ён правёў у лесе 8 дзён. Мама, можно сказать, мальчика участвовала также в поиске его, потому что ребенок потерялся, ушел. Как бы вроде взрослый, но отпустили, ну что ж, вот получилось так. Ну, слава богу, нашли, здоровым. Я неравнодушный человек и всегда готова прийти на помощь. И если люди в этом нуждаются, я с удовольствием помогу. А пошукавікі і супрацоўнікі міліцыі нагадваюць, калі вы не ведаеце мясцовасці, лепей не хадзіць у лес. Калі ж жаданне перамагае, апранайцеся ў яркае адзенне. Бярыце з сабой заражаны мабільны, паведамляйце родным і блізкім, куды прыблізна вы накіроўваецеся. Гэта значна дапаможа ў пошуках, калі вы заблытаеце ў лесе ці адчуеце сябе дрэнна. Беражыце сябе. Юрый Пежур, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія Брэст.